Вітаю, мої любімки. Не то, каб я вас падганяў, але неўзабаве сонца нагрэе маю любімую частку ДВНК. Кевін, мы мусім пагаварыць. Мы з Дэном разыходзімся. Ашалець, ну! Моль, гэта асабістае, не лезь. Ну, здаецца, гэта выдатная магчымасць для мяне пажыць самастойна. Чуеш, мо дзела, я твоё гаўно прабіраю. Навошта? Я ж яго закапваю. І што мне рабіць? Ведаеш, Кев, мяне неяк выратавалі, я жыў прытулку. Выратавалі? І ад чаго ж яны нас ратуюць, а? Ну, ад цэн на аренду, напрыклад. Оу, вочы разуй! Ты хто? Заб'ю цябе! Я табе падабаюся? Сёння ты памрэш, маразота! Ай-яй-яй! Оу! З'еш мяне! Не буду я цябе есці, псіхічны! Тады якой халеры ты ўвогуле тут забыў? Я ўжо і сам не ведаю, калі шчыра, але адзін на вуліцы я не выжыву. Дзе можна косткі кінуць? Які ж адстой? Добрай раніцы, спадарства. Нашым дакументам для гаспадароў капцы. Я баюся сённяшніх візітаў. Мы што, рэальна збіраемся турбавацца праз людзей? Яны ж нікчэмныя. А як цябе на імя? Забудзі, любая, я не з простай сям'і, я з богатай. Гэта праўда, мой першы раз на вуліцы, і здаецца, я маю пэўны крызіс ідэнтычнасці. А табе які клопат? Я Бэрыл, дзетка, і мяне не спыніць. Страхоўку на выпадак смерці маеш? Чаго? Не! Ау! Кевін, ты ўжо ва ўсім разабраўся? Ты праўда ведаеш, чаго хочаш ад чалавека? Праўда ў тым, што мае найлепшыя сябры людзі. І я сумую, бо я іх згубіў. Ты іх не згубіў, ты знайшоў нас. Ой, Джуці, блін, забіты зепа, а? Ого! Пусці! Ніштяк! Сюрпрыз! Ты дасі рады. Ведаеш чаму? Бо я бачу у табе ДНК тыгра. Я ўжо рабіў такі тэст. Я на 99% габрэешкі назе.